Вітаем у дыскусіі. Сёння мы звяртаемся да тэкстаў, які знаходзяцца у самым сэрцы хрысціянскай веры, гэта чытанне на пальмовую нядзелю. Мы разгледзім каментарыі Марына Эльтабіо да ўрыўкаў з кнігі прарока Ісаі, Псалма 21 і Евангелія паводле Матвея. Усе яны неверагодна моцна апісваюць пакуты, прыніжэнне і тое, што выглядае як поўная параза. І гэта, натуральна, ставіць перад намі цэнтральнае пытанне. Ці з'яўляецца гэты досвед найперш сведчаннем таго, як ажыццяляецца боскі план, дзе перамога дасягаецца праз выпрабоўванне, ці ж мы павінны бачыць у гэтым перш за ўсё глыбокую чалавечую трагедыю і адчуванне пакінутасці Богам. Я, напэўна, буду даводзіць, што гэтыя тэксты паслядоўна паказваюць, як абсалютны давер Богу ператварае ўяўную катастрофу ў трыумф. А я, з твайго дазволу, паспрабую паказаць, што, не прымяншаючы тэалагічнае значэнне, мы рызыкуем страціць вельмі шмат, калі будзем ігнараваць перш на гістарычны кантэкст і, што галоўнае, непасрэдны, жывы досвед чалавечай трагедыі. Магчыма, сэнс гэтых падзей быў, скажам так, пераасэнсаваны пазней, але спачатку быў проста боль. Добра, давайце тады пачнём з самага старога тэксту, з прарока Ісаіі і яго загадкавай фігуры слугі Гасподняга. Вось Таб'юз, дарэчы, вельмі трапна звяртае нашу ўвагу на тое, што сіла гэтага слугі не ў нейкай звышчалавечай стойкасці. Яго сіла ў здольнасці слухаць. Прарок кажа, што Бог кожную раніцу абуджае яго вуха. І менавіта гэтае адкрытае вуха, гэты поўны давер дазваляе яму вытрымаць усё, і здзекі, і прыніжэнне. Ён кажа: «Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены». Для мяне гэты ключ. У цэнтры не чалавечы гераізм, а боская ініцыятыва. Пакуты тут не выпадковасць, а частка дыялогу паміж слугой і Богам, частка нейкага, большага плану. Так, я разумею, чаму ты робіш акцэнт на гэтым дыялогу з Богам. Гэта сапраўды важна. Аднак, мне здаецца, мы не павінны забываць, да кога Ісая прамаўляў у першую чаргу. Як нагадвае нам Табіў, гэты слуга – гэта перш за ўсё образ народа Ізраіля ў вавілонскім палоне. Гэта ж людзі, якія страцілі абсалютна ўсё. Храм, зямлю, незалежнасць. І калі прарок кажа: «Спіну маю аддаў тым, хто б'е, і шчокі мае тым, хто рве бараду», ён апісвае вельмі канкрэтны, рэальны досвед нацыянальнага прыніжання. Гэта не проста алегорыя, гэта спроба надаць сэнс рэальным пакутам рэальных людзей. І гэты сэнс у захаванні чалавечай годнасці перад абліччам нечалавечай жорсткасці. То бок, гэта гісторыя пра мужнасць. Але ці не знаходзіце крыніцы гэтай мужнасці поза межамі самога чалавека? Ты кажаш пра захаванне годнасці, і я згодная, але сам тэкст падказвае, што гэтая годнасць трымаецца на веру ў тое, што Бог побач. Слуга кажа: «Я зрабіў твар свой быццам скала». Хіба гэта не метафора стойкасці, якая нараджаецца з упэўненасцю ў Божай падтрымцы? Мне здаецца, ты як бы раздзяляеш чалавечую мужнасць і боскую ініцыятыву, а тэкст іх якраз злучае, адно немагчыма без другога. Магчыма, не раздзяляю, а, скажем, расстаўляю акцэнты. Боская падтрымка ж не адмяняе неабходнасці чалавеку зрабіць свой выбар, не скарыцца, не зламацца. Калі мы кажам, што ўсё гэта толькі боскі план, мы рызыкуем ператварыць слугу ў нейкую пасіўную фігуру, амаль марыянетку. А тэкст паказвае нам яго актыўны выбар, яго свядомае рашэнне. І менавіта гэтая гісторыя пра чалавечую стойкасць, народжаную ў невыносных умовах, робіць гэты тэкст такім магутным. Гэта тое, што натхняла пакаленне людзей, якія сутыкаліся з несправядлівасцю. Гэтая тэма пакут і веры выходзіць на новы, яшчэ больш драматычны ўравень у Псальме 21. Гэта, канешне, неверагодна магутны тэкст, поўны вобразаў фізычнага болю і прыніжання, і ён пачынаецца з знакамітага крыку, які потым таўторыць Ісус на крыжы: Боже мой, чаму ты мяне пакінуў?» Так. І вось тут мая пазіцыя, мне здаецца, выяўляецца найбольш выразна. Гэта не проста рытарычная фігура. Гэта сапраўдны непадробны крык чалавека, ці калі ўлічыць гістарычны кантэкст, цэлага народа пасля выгнання, які адчувае сябе абсалютна пакінутым. Паслухайце толькі гэтыя радкі. «Я же чарвяк, а не чалавек, пасмешышча ў людзей і пагарда ў народзе.
Прабілі рукі мае і ногі мае, дзеляць між сабою вопратку маю і аб адзенні маім кідаюць жарабя. Гэта ж неверагодна дэтальяванае апісанне поўнага бессілля. Разглядаць гэта толькі як фон для будучай перамогі, гэта значыць абясцэньваць глыбіну этой траўмы. Таб'ю выкарыстоўвае тут вельмі трапны вобраз экс-вота. Гэта як ахвяра падзякі, якую чалавек прыносіць у храм пасля таго, як перажыў нейкі жах. Але гэта азначае, што сам жах, сама траўма і з'яўляецца цэнтрам гэтага досведу, а не проста нейкім уступам да шчаслівага фіналу. Ты кажаш пра крык пакінутасці. І гэта, безумоўна, праўда. Ніхто ж не адмаўляе жаху сітуацыі. Але ці не ў тым уся справа, што менавіта цытуе Ісус. Бо, як нагадвае нам Таб'ю, гэты крык – гэта ж толькі пачатак псалма, а не ўвесь псалм. Кожны юдэй таго часу, пачуўшы першы радок, адразу разумеў, пра які тэкст ідзе гаворка, і ведаў, чым ён заканчваецца. А заканчваецца ён зусім на іншай ноце. Псалм переходзіць у гімн падзякі і даверы, пачынаючы са слоў «ты адказаў мне». Таму, на мой погляд, цытуючы гэтыя першыя словы ў момант найвялікшай цемры, Ісус робіць неверагодны акт веры. Ён як бы кажа: «Цяпер я перажываю тое, што апісана ў пачатку гэтага псалма, але я ведаю, што гісторыя на гэтым не скончыцца. Яна скончыцца так, як заканчваецца гэты псалм праслаўленнем і перамогай. Гэта не адчай, а найвышэйшая форма надзеі». Але ці сапраўды мы можам сцвярджаць, што чалавек у момант агоніі думае пра літаратурную структуру всяго псалма? Ці гэта не наша пазнейшая такая, ведаеш, рацыянальная інтэрпрэтацыя, спроба згладзіць вострыя вуглы? Мне здаецца, мы павінны дазволіць гэтаму крыку прагучаць у всей яго жахлівай сіле. Гэта голас кожнага, хто калі-небудзь пакутаваў настолькі, што адчуваў поўную адсутнасць Бога. Калі мы занадта хутка пераходзім да пераможнага фінала, мы рызыкуем страціць спачуванне да таго, хто пакутуе тут і цяпер, хто адчувае, што Бог маўчыць. Псалм дае голас менавіта гэтаму стану, і ў гэтым яго каштоўнасць. Падзяка прыходзіць потым, значна пазней. Магчыма, але вось гэтая напружанасць паміж пакутамі і перамогай, паміж чалавечай трагедіяй і боскім планам, яна дасягае свайго апагею ў Евангелі паводле Матвея. І яго версія мукі, як мне здаецца, яўна схіляе шалі ў бок тэалагічнага асэнсавання. Матвей уводзіць у апавяданне вельмі спецыфічныя дэталі, якіх няма ў іншых евангелістаў. Так, і гэтыя дэталі неверагодна цікавыя. Вазьмем, напрыклад, 30 срэбранікаў, толькі Мацвей называе гэтую суму. І, як адзначае Табю, гэта не выпадкова. Паводле старазапаветнага закону гэта была стандартная цана за раба. Разумееш, гэта не проста гістарычная дэталь, гэта магутны тэалагічны каментарый. Людзі ацанілі таго, каго называлі панам, як звычайнага раба. Або сон жонкі Пілата, якая папярэджвае мужа: «Не рабі нічаго благога справядліваму гэтаму», ці ўмыванне рук самім Пілатам, відавочная спроба зняць з сябе адказнасць. А кульмінацыя – земля-трус, затменне сонца і ўваскрасенні святых у момант смерці Ісуса. Гэта ж не проста хранікальныя запісы, праўда? Мацвей выкарыстоўвае ўсё гэта, каб паказаць касмічнае значэнне падзеі. Ён створае глыбокі парадокс. У той час, як рэлігійныя лідары і рымская ўлада асуджаюць Ісуса, сама прырода, язычніца рымлянка і нават рымскі сотнік, сапраўды ён быў сын Божы, сведчыць пра яго сапраўдную ідэнтычнасць. Гэта не проста гісторыя, гэта тэалогія ў дзеянні. Я цалкам згодны, што гэтыя дэталі маюць глыбокае тэалагічнае значэнне. Матвей, безмоўна, піша тэкст для сваёй супольнасці, каб дапамагці ёй асэнсаваць гэтыя падзеі. Але я б не стаў зводзіць іх толькі да сімвалаў. Яны таксама неверагодна ўзмацняюць чалавечы драматызм гісторыі. Вось возьмем гісторыю Юды. Яго раскаянне – гэта не проста выкананне прароцтва. Гэта ж удасная трагедія чалавека, які занадта позна ўсвядоміў жах свайго ўчынку. Ян вяртае грошы, кажа: «Зграшыў я, выдаўшы кроў невінаватую», але не можа знайсці выйсця, не можа паверыць у магчымасць прабачэння і заканчвае жыццё самагубствам. Гэта глыбока псіхалагічная драма. І што это нам кажа? Гэта кажа нам пра тое, што ў гэтай гісторыі дзейнічаюць рэальныя людзі са складанымі матывамі.
Спроба Пілата ўмыць рукі – гэта ж не проста сімвал. Гэта магутны образ маральнага банкрутства влады, якая бачыць праўду, але баіцца натоўпа і власных палітычных наступстваў. Гэтыя дэталі паказваюць не столькі загадзя напісаны боскі сцэнар, колькі ўсю палітру чалавечых рэакцый. Зраду, прагнасць, страх, раскаянне, палітычны цынізм, маральную слепату. Это глыбока чалавечая гісторыя, і яе сіла менавіта ў гэтай псіхалагічнай праўдзе, а не толькі ў сімвалічным напаўненні. Боскі план, калі ён і ёсць, рэалізуецца не насупраць гэтай чалавечай брыдоці і слабасці, а непасрэдна праз яе. Гэта цікавая думка, але ці не ў гэтым і заключаецца той парадокс, які спрабуе паказаць Мацвей, што менавіта праз гэты клубок чалавечых грахоў, слабасцяў і трагедій Бог азісцявляе свой план збаўлення. Менавіта ў момант найвялікшага прыніжэння, калі Ісуса падымаюць на крыж з іранічнай таблічкай «Кароль юдэйскі», выяўляецца яго сапраўднае валадарства. Гэта валадарства не сілай, а любові, якая ідзе до канца. Усе гэтыя чалавечыя драмы, пра якія ты кажаш, толькі падкрэсліваюць веліч гэтага боскага адказу. Магчыма. Але я б сказаў, што веліч гэтага адказу мы можам ацаніць толькі, калі спачатку ў поўнай меры ўсвядомім глыбіню чалавечай трагедіі. Калі мы не бачым сапраўднага болю слугі Ізраіля, калі не чуем сапраўднага адчаю крыку псальміста, калі не заважаем рэальнай трагедіі Юды і маральнай нікчэмнасці Пілата, тады і перамога Хрыста ператвараецца ў абстрактную тэалагічную канструкцыю, а не ў жывую дыхаючую падзею, якая адбылася ў канкрэтны момант гісторыі. Ну, подводячы вынік, я все ж лічу, што каментары Марі Ноэль Табію дазваляюць нам убачыць, як усе гэтыя, на першы пагляд, розныя тэксты складаюцца ў адзіную цэласную карціну. І ў гэтай карціне пакуты, прынятыя з поўным даверам да Бога, становяцца не тупіком і не трагедіяй, а шляхом да перамогі і збаўлення. Такім чынам, усе гэтыя тэксты вядуць нас да адной думкі. Пакуты – гэта не канец гісторыі, а яе рухавік. Прынятыя з верай, яны становяцца не паразай, а нечаканым шляхом да трыумфу. Я ж, падсумоўваючы, хацеў бы яшчэ раз падкрэсліць, што надзвычайна важна бачыць у гэтых тэкстах не толькі канчатковы тэалагічны сэнс, але і адлюстраванне рэальнага чалавечага болю, несправядлівасці і острага пачуцця пакінутасці. Глыбіня гэтай трагедіі робіць наступнае пераасэнсаванне ў ключы перамогі яшчэ больш значным, але не павінна адмяняць першасное непасрэдную рэальнасцю пакутаў. Ігнараваць яе значыць адыходзіць ад поўнай праўды гэтых апавяданняў і, рабіць іх менш блізкімі для нас сёння. І, магчыма, менавіта гэтая напружонасць паміж двума поглядамі і не дазваляе нам спрасціць гэтыя складаныя апавяданні. Яны адначасна з'яўляюцца і сведчаннем глыбокай чалавечай драмы і раскрыццём таямніцы боскага плану. Менавіта гэтая шматграннасць, немагчымасць даць адзін просты адказ і робіць іх актуальнымі праз стагоддзі, прапаноўваючы ўсё новыя ўзроўні для разважанняў.